Дарагой цаной дасталася нашаму народу вялікая перамога. Больш за 45 тысяч чалавечых жыццяў забрала вайна толькі на тэрыторыі нашага раёна. Поўнасцю або часткова былі спаленыя 16 вёсак, разбураная вялікая частка жылога фонду. Аб ходзе вайны на Навагрудчыне, аб тым, як у гэтыя цяжкія для ўсяго народа гады жылі навагрудчане, аб нашых героях у цыкле матэрыялаў Навагрудчына ў вялікай айчыннай вайне, які мы падрыхтавалі сумесна з калектывам гістарычна-краязнаўчага музея. Вайна ў Навагрудку пачалася 22 чэрвеня 1941 года з першай бамбёжкі, якая адбылася ў раёне ваеннага гарадка. Там стаяла 27-я танкавая дывізія, і поэтому удар абрушыўся менавіта туды. 24-26 чэрвеня немцы бамбілі плошчу цэнтру горада. І апошняя бамбёжка 28 чэрвеня закончылася тым, што увесь горад быў у чорным дыме, які не праходзіў цэлы дзень. І пасля гэтага аказалася, што цэнтру горада амаль цалкам разбураны. У канцы чэрвеня адступаючыя войскі Чырвонай арміі папалі ў акружэнне недалёка ад Навагрудка у Налібоцкай пушчы ў кацёл. Там было акружана 3-я, 10-я і 13-я арміі Заходняга фронта. Это вялікая колькасць чырвонаармейцаў, якія амаль усе там і загінулі, бо немцы спачатку акружылі гэты раён, а затым бамбілі мэтанакіравана з самалётаў, бамбілі ваенную тэхніку, бамбілі дарогі. Баі ў Навагрудскім котле працягваліся да 8 ліпеня. Затым часткамі, групамі чырвонаармейцы прабіраліся ў вёскі, выходзілі з лесу і заставаліся там. Спачатку іх прымалі жыхары, яны кармілі іх, даглядалі, лячылі раненых. І потым гэтыя акружэнцы, так званыя, першымі сталі арганізатарамі першых партызанскіх атрадаў на нашай тэрыторыі. Баі за Навагрудак працягваліся да 3 ліпеня, а 4 ліпеня у Навагрудак увайшлі нямецкія войскі. Першымі па вуліцы Слонімскай, зараз гэта вуліца Міцкевіча, праехалі матацыклісты, за імі танкі і бронетэхніка. Пачаўся акупацыйны рэжым. Навагрудак быў цэнтрам гібіцкамісарыята, галоўным гібіцкамісарам Навагрудка быў Вільгельм Траўб. З першых дзён акупацыі нацысты пачалі усталёўваць новы парадак. У горадзе і сельскай мясцовасці ствараліся гарадскія валасныя ўправы, у вёсках назначаліся старасты. Ажыццяўляючы сваю палітыку, акупанты абкладалі насельніцтва грабежніцкімі падаткамі і пастаўкамі сельскагаспадарчай прадукцыі. Была ўведзена ўсеагульная працоўная павіннасць, якая распаўсюджвалася на насельніцтва ва ўзросце ад 18 да 45 гадоў. Улікам працаздольных, а таксама вярбоўкай рабочых у Германію займалася створаная біржа працы. Непадпарадкаванне ці супраціўленне каралася смерцю за нявыхад на работу, за знаходжанне на вуліцы ў каменданцкі час, за неўплату падаткаў, за знаходжанне паблізу чыгуначнага палатна. За захаванне зброі прадугледжвалася смяротнае пакаранне. Каб знайсці паразуменне з мясцовым насельніцтвам, каб лягчэй было падпарадкаваць іх сваёй уладзе, немцы выдавалі газеты, лістоўкі, адкрывалі навучальныя установы на беларускай мове навучання. Аднымі з першых ахвяр фашыстаў былі камуністы, савецкія і камсамольскія актывісты. У ліпені 1941 года ў Шчорсах было расстраляна 37 камсамольскіх актывістаў, летам 1942 30 партыйна-савецкіх работнікаў у Любчы і 48 актывістаў у Нягневічах. У гэты перыяд была расстраляна адна з камсамольскіх актывістак, якая ўдзельнічала ў падпольнай рабоце, Зінаіда Маслоўская. У Зінаіды Маслоўскай была знойдзена запіска. Змест гэтай запіскі гаварыў пра тое, што яна звязана з партызанамі. За гэта яе расстралялі. У экспазіцыі знаходзіцца
адзення Зінаіды Маслоўскай, яе канспекты, сшыткі, бо яна да вайны вучылася ў Навагрудскім педагагічным вучылішчы. У час вайны працавала ва ўселюбе ў школе. І ў яе была магчымасць, яна перадавала звесткі партызанам аб дзейнасці немцаў на гэтай тэрыторыі, таксама збірала для партызанскага атрада медыкаменты і перадавала